Добрага ранку, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А Кася чаму спазняецца? Я не спазняюся, я тут, А калі тут, то чаму ты там? тому что так трэба. Загадкамі гаворыць наша Кася. Ой, ну якімі загадкамі? Зноў нейкі розыгрыш прыдумала, і ўсе загадкі. А ты упэўнены, Лесічак, прывітанне, сябры. О, Кася, добрая раніца. Салют! У чым я упэўнены? У тым, што я розыгрыш прыдумала. А ты умееш нешта іншае прыдумваць? Уяві сабе, умею. І што? А вось не скажу табе. Ха! А каму скажаш? Потапу і гледачам. Яны не бурчаць на мяне, як некаторыя. Не будзем на іх пальцам паказваць, але усе і так зразумелі, што я пра цябе, Лесічак. Я не бурклівы, а справядлівы. Ага, такі ж справядлівы, як рыпучае кола. А ты тады будзільнік. Чаму гэта? Бо заўсёды ў самы нечаканы момант, як зашуміш, усе падскокваюць. Ах так, тады ты. А ну, хопіць. Абодва вы бурклівыя і шумныя. Не сорамна? Ой, сапраўды сорамна. Прабачце, сябры. Гэта Лесік першы пачаў. Я так старалася, сюрпрыз рыхтавала для вас, а ён... І ты, Кася, ну прабач, калі ласка. Ну, добра, прабачаю. І што за сюрпрыз? Ды вось, загадка пад хусцінкай. О, цікава. Трэба адгадаць, што там. А як адгадаць? По загадцы, хто адгадае, таму тое, што пад хусцінкай і дастанецца. Ух ты, я хачу. Спачатку загадка. На галінцы калабок, у яго румяны бок. Ну, што гэта? Калабок на галінцы? І бок румяны? Дык гэта ж Яблык! Ух ты! У адзін голас! Потап, правярай! А, мы адгадалі. Малайцы! А каму тады яблык дастанецца? А мы яго падзелім. А, правильно, на двоих. Не-не, на траіх. Бо Кася ж таксама малайчына. Такі смачны сюрпрыз нам падрыхтавала. Ой, ну дзякуй, Потап. Так, ты малайчына. А ты дзяліцца не хацеў, таму не падлізвайся. Да хотел я, просто Потап першы сказал. Так я і паверыла. З самага Да пачатку. хотел я с тобой так само. Сябры, мультфільм. Бурчаў. Ой, смачненький яблочек был. Дякуй, Кася. Калі ласка, а зараз ваша чарга мяне здзіўляць. Я магу расказаць пра катоў. Вы здзівіцеся, калі пачуеце. Ух ты, цікаво. Слухаем. Зараз толькі наш дапаможнік адкрыю. Каб фота паказваць. Ой, я вельмі люблю гэтых мурлыкаў. Лічу, што яны адны з самых прыгожых жывёл у свеце. А вы ведалі, што каты не адрозніваюць салодкі смак? Не, зусім. Зусім. І нават шакаладачку не расмакуюць. Не, ім што горкая, што салодкая шакаладка. Аднолькава. Вось дык ну. А яшчэ што? У катоў ажно 20 мышцаў адказваюць за рухі вушэй. Ого, так много! Зато яны могуць паварочваць іх ва ўсе бакі. Як локатары? Ну так, шкада, што людзі так не могуць. Ну, уяўляю цябе, Потап, з такімі рухомымі вушамі. Ну, расказвай далей, цікава. Каты спяць больш, чым за палову свайго жыцця. Гэта значыць, калі кошцы, напрыклад, 9 гадоў, то яна праспала з іх цэлых 6. Так і ёсць. І ўсяго 3 гады гуляла. Вось дык Соні за Соні. А яшчэ кошкі цудоўна бачаць ноччу. Ну, гэта ўсе ведаюць, не здзівіў. Але як яны бачаць? Ну як, вачыма. Спытаю інакш. У якім колеры кошкі ўсё бачаць ноччу? У якім? А, я ведаю, у чорна-белым. Як у старым кіно. Правільна. Але кошкі па начах у адрозненні ад людзей бачаць намнога лепей і далей. Ого, колькі ўсяго цікавага. Гэта яшчэ не ўсё. Але пакуль трэба спыніцца. Чаму? Бо мульцік пачынаецца. А, гэта таксама добра, глядзім.
Ей, поглядели мультик, гуляємо далі. О, як ти смішно виглядаєш. У зубного доктора пропонуєш погуляти? Ага, вам смешно, а мне болюче. Ой, Лесик, да гэта не гульня. Нет, я моркву вкусь, а зуб як заболить. Ой, до слез. Ой, а ми й сміялися, ми ж не ведали. Пробач, Лесишек. Пробачаю. Эх, зубик мой, зубик. Покажи. М. Ну, покажи. А. О, Что там? у тебе там усё червоное. И что мне робить? Ой, зубик мой, зубик. Треба йти до доктора. Не, Чому? чому? Я боюся. І я, Лісіка, розумію. Сама зубного доктора боюся. Поспробуй лепій інший спосіб який-небудь. Які? Потап, дай подушечку, коли ласка. Коли ласка. І що далі? Кладися на хворую щочку. Так, І приговорюй. Не болі, мой зубик. Ти проходь худший. не боли, мой зубик, ты проходь худшей. Несколько разов. Не боли, мой зубик, ты проходь худшей. Не боли, мой зубик, ты проходь худшей. Не боли, мой зубик, ты проходь худшей. Не проходить. Дивно. Тоді новий план. Становися на голову. Не, Кася, хопить експериментів над Лесиком. Йому необхідно до доктора. Я на все сходный и боли не боюсь, только перестала болеть. Ходім, я тебе відведу. Хотим худшей. Ой, ой, зубик мой, зубик. А я? А ти пакуй глядачам мультфільм покажи. Добро. Ой, зубик мой, зубик. Ну что, мультик глядим и хлопчика чекаем. Ой, бедный Лесик. Ну вось, мультик скончыўся, а хлопчыкаў няма. Бедны Лесик, як там ягоны зубик? Боліць мусіць. Тарам-парам-парам-папам-папам-папам-папам. А вось і не болить, усё пройшло. Во, я ж казав, що доктор допоможе. Значить, усё добра. Просто цудоўна. Гэта молочный зубик был. Яго за секунду вытягнули, и теперь будзе новенький расти. І што? Ты зусім не баяўся? Спочатку крыху побойваўся, а потым сказаў сабе: ну я ж не боязлівец які-небудзь. І ўсё, рот адкрыў шырока, вось так. Широко. Ха, і доктор худзенька ўсё зрабіў. Малайчына ты, Лесик. Я ганаруся табой. Дзякуй, я і сам сабою ганаруся. І табе, Потап, дзякуй за дапамогу. Калі мне калі-небудзь спатрэбіцца зубны доктор, ты пойдзеш са мной таксама. Ну, вядома, можна мяне разлічваць. І патрымаеш мяне за лапку, каб мне не страшна было. Абавязкова, Ой. з падтрымкай заўсёды лягчэй. І я не буду баяцца, буду смелай зайкай. Дык можа зараз і пойдзем у паліклініку, зубкі праверым. Не. Чаму гэта? Потому что... Не пойду ни за что. Смелая зайка. Ну, хопіць ужо размаўляць. Вы ж один мультик, калі до доктора ходили, пропустили? Пропустили. Тады гэты хоць не пропусціце. Добра, давайте глядзець. Шкада, што гэта быў апошні мультик на сёння. Так, і шкада, што наш добраранак заканчваецца. Але ж наперадзе яшчэ шмат добраранкаў і мульцікаў. Просто трэба пачакаць наступнай сустрэчы. Так, Тады развітваемся. Развітваемся, але ненадоўга. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. бывайце, сябры. І да сустрэчы зранку. У нашым добраранку! Будзе цікава?